26 коллективов з 11 краін свету прыме Брест падчас 17-го международного театрального фестиваля «Белая вежа». Чем збираются радовать и здзіўляць брэстаўчан сёлета, организаторам фесту рассказали падчас пресс-конференции. У фае брэсцкага тэатра драмы пакуль пуста, але ўжо праз тыдзень яны напоўняцца гулам галасоў заўзятых тэатралаў. У 17-й раз тэатральны парог пераступіць вялікі фестываль. А сцэнічнай пляцоўкай стане нават тутэйшы бар. Драматычныя, лялечныя, паэтычныя, музычныя, харэаграфічныя тэатры з 11 краін прадставяць свае бачанні і разуменні тэатральнага мастацтва. Ну а пра ступень запатрабаванасці яго брэсцкім гледачом гавораць факты. Не больш за 4 білета ў адны рукі. Такое папярэджанне сустракае нас ля тэатральнай касы. Порядка 4 спектаклей в больших залах. Это то, что мы на сегодняшний день располагаем. Все остальное уже куплено. Поэтому зритель ищет возможность, сам заходит на сайт официальный театра, выбирает, читает. Все они это уже знают и заранее готовятся к фестивалю. Рыхтаваліся не дарма, гавораць арганізатары, бо праграма чакае, як заўсёды, насычаная і цікавая. Классика плюс под таким девизом пройдзе сёлетні фест. Изначально наш фестиваль же все-таки замысливался как фестиваль экспериментальных театров. Но город Брест любит, оказывается, больше классику. Поэтому возникло такое название сначала, ну а потом, естественно, начали мы искать мэтров, самый классический, самый такой значимый театр из Советского Союза до вообще мирового уровня, а сейчас в России это малый театр. Ну а малы тэатр, акрамя самой пастаноўкі «Апошні тэрмін» па аповесці Распуціна, падорыць брэстаўчанам яшчэ і сустрэчу са сваім мастацкім кіраўніком, легендай савецкага кіно, народным артыстам СССР Юрыем Саломіным. Акрамя таго, чакаюць брэстаўчан сустрэчы з мужчынскім балетам, ансамблем народнай песні, цэнтрам візуальных мастацтваў і, канешне, тэатрам на плошчы. Дарэчы, менавіта Брэст у свой час адкрыў беларусам магію вулічных тэатраў. Ацаніць самастойна падарункі 17-й белай вежы брэстаўчане змогуць ужо праз тыдзень, 7 верасня. Аліса Грыгарчук, Александр Крывецкі, абласныя навіны, Брэст.